Все, не надо, отец. Дякую, дякую. Шановні сябры, шановне господарство, шановні господари і господарні делегати, дозвольте повідомити мені, перед тим, як почати наш сход, кількість делегатів. 9 делегатів зареєструвалося на дадений момент. Я щиро дякую вам за те, що сьогодні прибули на наш сход і упевнений у тим, що ваш внесок сьогодні і далі на протягу нашого сходу і шляха нашої громади буде великим і між тим він буде пльонним. Дякую. Дякую, дякую. Дозвольте мне объявить 22-й з'езд громады вучняў Республики Беларусь открытым. Шановні сябры, паважаныя дэлегаты, дозвольте звярнуцца до вас з докладом. Шановні делегаты схода, паважаныя запрошеныя гости. Только что открылся чарговы 22-й з'езд нашей громады. Дадзенаму з'езду папярэднічалі розныя падзеі, роля якіх з'яўляецца для арганізацыі вялікай. У маім дакладзе яны разложаныя па катэгорыях: забаўляльны накірунак, агітацыя, прапаганда, дабрачыннасць, школьнае самакіраванне. Кожны з накірункаў мае вялікае значэнне для развіцця ўсёй сеткі. Вельмі знамінальным для нас сёння з'яўляецца правядзенне з'езда амаль роўна пасля святкавання года са дня стварэння самакіравання ў сярэдняй школе нумар 55 горада Мінска. 19 студзеня 2018 года было аб'яўлена аб яго стварэнні, і далей пачаліся працэсы, звязаныя з фармаваннем яго складу, у якіх частка з вас прымала непасрэдны удзел. Дазвольце выказаць упэўненасць у тым, што 22-й сход стане чарговым этапам у развіцці і пашырэнні грамады вучняў. Спадзяюся, што пасля з'езда арганізацыя працягне упэўнены рух наперад з дапамогай усіх грамадаўцаў, бо мы, грамада, разам мы сіла, і нас падзяліць немагчыма. Перыяд паміж 21 і 22 сходам доўжыўся каля 2,5 месяцаў. Зазначаны тэрмін мы дасягнулі новых вышыняў абсалютна розных накірунках. Вызначыліся з планамі на перспектыву. Напрыклад, 3 тыдні таму на 38-м пленуме грамады была зацверджана праграма па падвышэнні ўзроўню прэстыжу арганізацыі, якая звязвае розныя накірункі жыцця ў адну праграму. Гэта і агітацыя, прапаганда, і дабрачыннасць, і забаўляльныя справы. Рашэнне пленума стала і стане стымулам для далейшага росту вядомасці суполкі сярод беларускіх школьнікаў і падлеткаў. За гэты перыяд чальцы грамады абралі падзеі года 2018. Імі сталі мінскія чаяванні і паездка ў Фаніпаль. Вынікі апытвання былі апублікаваны ў навагоднім выпуску газеты «Вестнік грамады вучняў». Важнай падзеяй з'яўляецца і ўрачыстае святкаванне гадавіны стварэння самакіравання ў 55-й школе Мінска, у якім прынялі ўдзел чальцы грамады. Сустрэча новага 2019 года у Магілёўскім райкаме адбывалася з вырашэннем асноўных пытанняў жыцця раённага камітэта. Ужо 1 студзеня 5 дэлегатаў сабраліся на 28-й пленум МРК, дзе абмяркоўвалі павестку дня і на якім была прэзентавана мая праца «Пашырэнне грамады, тэорыя і практыка» і часопіс ЦК і прэзідыума «Грамадаўская праца». Каляровы такі, вы маглі бачыць яго, ну і зараз можете бачыць яго там разложаны каля вас. Трэба сказаць адно: у перыяд паміж 21 і 22 сходамі працягвалася упэўненае развіццё нашай арганізацыі у накірунках дабрачыннасці, агітацыі, прапаганды і, безумоўна, пашырэння.
У агітацыйна-прапагандысцкім сектары жыцця суполкі галоўным дакументам стала праграма по падвышэнню ўзроўню прэстыжу грамады, да якой я яшчэ звяртаўся ў Ваўводзіна на 38-м пленуме ў Мінску. Яна прадугледжвае правядзенне 2 паездак у дзіцячыя дамы, правядзенне паездкі ў бараўлянскі анкагематалагічны цэнтр, збор грошай магілёўскім райкамі і мінскім гаркамі на дабрачынныя мэты, каб затым пералічыць сродкі на рахунак дабрачыннага фонду, ці то ЮНІСЕФ, ці то шанс, ці то нейкія іншыя. І стварэнне, безумоўна, патрыятычнага раду «Моя грамада». Ну, калі з першымі 3 пунктамі ўсё зразумела, то з апошнім не. Патрыятычны рад «Моя грамада» будзе аформлены ў выглядзе тэлевізійнай праграмы. Ён будзе складацца з запісаных на відэа і падрыхтаваных выступленнях чальцоў арганізацый, якія зачытваюць вершы, непасрэдна звязаныя з тэмай даніны павагі нашай грамадзе вучняў сталіцы, малой радзіме Беларусі. Ужо пачаліся работы па ажыццяўленні планаў у гэтым накірунку. У мінскай і магілёўскай мясцовай арганізацыях былі запісаны першыя часткі праграмы. У іх паўдзельнічалі 4 чальцы арганізацыі, 1 з Мінска і 2 з Мікалаеўкі-2. Дазвольце мне 3 з Мікалаеўкі-2. Дазвольце мне прадэманстраваць прысутным тыя часткі, якія былі запісаны. Зараз на нашым тэлевізары. Нарадзіўшыся ў дыспуце школьнікаў, існаванне пачаў вялікі плацдарм, сходзе сяткаў школьных працоўнікаў. Гэта ўсё «Моя грамада». Сабрала ў саветы розумам, вопыт малы, але сапраўдны, аб вучнях іншых цяжкія роздумы, роздум вялікі, роздум грамадны. Заснавальнік усяго 7 А, што дагэтуль грае вялікую ролю. Ты жыві, квітней моя воля, дай стваральніцкім думкам школьнікаў волю. Наша суполка прайшла вялікі шлях, яго часціца ў кожнага грамадаўца ў руках. Усе падзеі, усе пачуцці, вартыя пашаны, у гэты шлях рукамі кожнага умацаваны. Разам вялікая ствараючая сіла, якую наша кожная грамада стварыла. На жале яе ідэі стала памнажаць і імкнемся, і да вольнага вучнёўскага жыцця ірвемся. Дазвольце мне працягнуць свой даклад. У планах таксама здымка такога ж плана ў розных мясцінах Мінска, Магілёва, Мікалаеўкі. Плануецца правядзенне і ў Осіповічах, у месцы, дзе ажыццяўляліся першыя крокі ў накірунку пашырэння. Такімі дзеяннямі мы зможам падвысіць узровень прэстыжу грамады вучняў Беларусі на прынцыпова новы, больш высокі, які дазволіць нам у асобе усяго аб'яднання ісці наперад з новымі перамогамі і падзеямі. Дякую. Шановныя сябры, на 7-й агульнарэспубліканскай канферэнцыі грамады мінскія дэлегаты аднагалосна прынялі тэкст рэзалюцыі, якая зараз і знойдзе адлюстраванне ў нашых рашэннях. У ім адзначаецца, што праграма па падвышэнню ўзроўню прэстыжу, пра якую я ўжо казаў, павінна стаць планам дзеянняў грамадаўцаў у перыяд паміж сённяшнім і наступным з'ездам арганізацыі. Я упэўнены ў гэтым і спадзяюся, што дэлегаты падтрымаюць такое рашэнне дзеля далейшага развіцця суполкі, дзеля руху грамады далей і наперад. Сярод падзей, непасрэдна звязаных з забаўляльным накірункам, я б хацеў вылучыць цэлы шэраг паэтычных вечароў імпрэзаў. Менавіта імі была адсвяткавана гадавіна правядзення
12 з'езда суполкі 15 снежня мінулага года. Гэты сход прыняў рашэнне пачаць палітыку пашырэння шэрагаў. Таксама вылучаецца паход у драматычны тэатр Магілёва, чальцо районного камітэта і святкаванне навагодніх святаў у райкамі. У будучыні мы плануем працягваць тэндэнцыю на акультурванне усіх грамадаўцаў, на акультурванне масавых забаўляльных мерапрыемстваў. Заджваючы больш паходаў у тэатр, конкурсаў, віктарын, якія стымулююць інтарэс да вучобы. Тут, на мой погляд, трэба сказаць, што суполка павінна развівацца ў абсалютна розных накірунках, у абсалютна розных напрамках, каб падтрымліваць шматвектарнасць у ведах, інтарэсах і гэтак далей, і завабліваць новых чальцоў грамады, якія прынясуць шмат новых і карысных ідэй для ўсіх нас. Грамада, можна сказаць, гэта як чалавек. Чалавек патрабуе развіцця і ў сацыяльным плане, і ў маральным плане, і ў этычным плане. Таксама і грамада. Нашы чальцы павінны развівацца ва ўсіх накірунках, пачынаючы ад тэатра, заканчваючы некаторымі навучальнымі ведамі. І ў гэтым заключаецца асноўная канцэпцыя па забаўляльных мерапрыемствам у забаўляльным накірунку. 11 студзеня ў Мінску адкрылася 6-я агульнарэспубліканская канферэнцыя па пытаннях школьнага самакіравання, якую сапраўды можна назваць плацдармам ідэй для далейшага развіцця вучнёўскай дэмакратыі. На яе першым пасяджэнні я, як старшыня арганізацыі, выступіў з прамовай, у якой выказаў сваё меркаванне наконт стварэння школьнага прафсаюза ў Санкт-Петербургу. Меркаванне рэзка адмоўнае, бо палітыка і школа не могуць быць разам. Той падлетак, які стварыў гэты прафсаюз, прытрымліваецца ідэй Леніна, Чарнышэўскага, усіх тых палітычных асобаў, дзейнасць якіх мы зараз вывучаем па падручніках гісторыі. Многія спрабуюць выкарыстоўваць установу адукацыі для дасягнення сваіх уласных палітычных мэтаў, для увядзення туды некаторых палітычных арганізацый. Гэтага дапусціць нельга, на мой погляд, бо ні ў якім разе, бо школа гэта перш за ўсё месца, дзе набываюць новыя веды, а не праводзяць палітычныя мерапрыемствы. Гэта абсурд, на мой погляд. Урачыста і з гонарам мы адсвяткавалі гадавіну са дня стварэння самакіравання ў школе нумар 55 горада Мінска. Сярод тых, хто зараз прысутнічае, хто прысутнічаў там у зале, я б хацеў назваць імёны Глеба Бабровіча, Паўла Шамко, Дзяніса Барановскага і іншых асобаў, якія удзельнічалі ў гэтым працэсе. Дазвольце мне яшчэ раз выразіць падзяку, хто прыбыў сюды і падтрымаў мяне, маю прамову апладысментамі, і хто увогуле знаходзіўся там у гэтай актавай зале. Вялікі дзякуй вам за гэта. На канферэнцыі, пра якую я казаў, былі вылучаны прапановы мінскіх і магілёўскіх сябраў аб'яднання па праграме «Школьная дэмакратыя», якую вы чыталі, і па жыцці школы ўвогуле. Зараз я б хацеў вылучыць самыя цікавыя прапановы па школьным жыцці, якія былі агучаны вучнямі на канферэнцыйных сходах. І Вікторыя Валерыўна Кунцевіч, і Елісей Віталійевич Казлоўскі, і іншыя дэлегаты выказвалі свае прапановы. Я адабраў з іх, на мой погляд, самыя такія плённыя, на мой погляд. Ну, напрыклад, гэта устаноўка дошкі пашаны ў кожнай установе адукацыі, або большасці устаноў, аўтаматаў у школьнай сталовай з кавай і напоямі, правядзенне конкурсаў пасля урокаў, якія зноў-такі падвышаюць ваш інтарэс да вучобы, агульны інтарэс да вучобы. Усе прапановы плануецца сабраць у адзін спіс, каб потым апублікаваць яго для ўсяго грамадства, для ўсіх тых, хто зацікаўлены ў канструктыўных, стваральных зменах на карысць усіх вучняў школы, гімназіі, ліцэя і каледжа. Кожнага наша горада і мястэчка.
заключэнні свайго даклада хацеў адзначыць, што ў перыяд паміж 21 і 22 з'ездамі грамада вучняў Рэспублікі Беларусь упэўнена працягнула інтэнсіўнае і шматграннае развіццё. Нам з вамі застаецца толькі працягваць яго разам, нягледзячы ні на якія чыннікі, пытанні, заўвагі і гэтак далей. Падвышаць узровень арганізацыі, каб імя грамады пачула ўся Беларусь, каб суполка стала сапраўдным авангардам і плацдармам усіх мар і мэтаў вучняў усіх, без выключэння устаноў адукацыі нашай радзімы. Каб слоган «Ідэі мар усіх плацдарм – гэта вучняў грамада» стаў рэчаіснасцю і ўвайшоў у жыццё кожнага вучня. Дзякуй за ўвагу. Дякую за увагу. Зараз слово надається Лизавете Александровне Галушке. И делегаты. В период между 21 и 22 съездами громады учащихся Беларуси в Могилевском райкоме внесли взносы 4 человека. По 25 копеек внесли 2 человека. Это Даниил Вячеславович Максаков и Елизавета Александровна Гаврюшка. По 20 копеек сдали 2 человека. Это Алина Андреевна Жинь и Ангелина Александровна Лусковская. Спасибо за внимание. Дорогие делегаты, с 21 по 23 съездом громады учащихся Республики Беларусь в Могилевском районном комитете были проведены следующие массовые мероприятия. 26-й пленум. Поэтический вечер. Поход в драматический театр. Совещание о развлекательных мероприятиях. Очередное заседание второй Могилевской районной конференции. 27-й пленум. Вознаграждение значками. Второй поэтический вечер. 14-й съезд. Третий поэтический вечер. Прогулка по Могилеву. Поздравления с 2019 годом. Получение подарков. 19-й пленум. Первое заседание 6-й конференции. И первое заседание 7-й конференции. Спасибо за внимание. Шановные сябры, поважаныя спадары дэлегаты, пераходзім да абмеркавання павесткі дня з'езда. Першы пункт абранне старшыні грамады. Паводле 7-й агульнарэспубліканскай канферэнцыі, якая зацвердзіла гэта рашэнне ад імя мінскіх дэлегатаў, вылучаецца моя кандидатура на посаду старшыні грамады. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Прошу опустить одноголосно, дякую. Далее. Обрание Центрального комитета суполки. Прошу голосовать. Кто за? Прошу поднять руки. Прошу опустить. Одноголосно, дякую. Далее. Обрание президиума организации. Прошу опустить одноголосно, дякую. И апошний пункт повестки дня – принятие текста резолюции. Вы можете ознакомиться с ним. Резолюции. Коли не ума за уваг по тексте резолюции, то
прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Сука, эти ёбаные. Твари боссы. Прошу пустить. Одноголосно, дякую. У гэты важны, необходны для ўсіх момент. Дозвольте мне поблагодарить вас за прибытие, за спокойность, за спокойствие относительное спокойствие на нашем собрании, за конструктивный вклад в развитие организации, за ваше участие в громаде. Благодарю вас за внимание. Дозвольте объявить 22-й з'езд громады вучняў Республики Беларусь закрытым. Да!